Шановні делегаты, уважаемые сябры, дозвольте 21 з'езд громады вучняў Республики Беларусь объявить открытым. Шановні сябры, уважаемые делегаты, дозвольте, по-перше, выразить подяку усім прибывшим на наш сённяшні сход и выказать упэўненасць у тым, что 21 сход стане чарговай вехай на пути шматграннага, усебаковага и агульнага развіцця нашай суполкі, нашай грамады вучняў. Дякую. А зараз дозвольте мне презентовать свой доклад. Дорогие делегаты, уважаемые громадовцы, от ім'я Центрального комитета, Президиума, Агульноорганизационной рады віншую усіх делегатов з открытием 21-го съезда организации. Своими решениями и тезисами он повинен замацаваць конструктивное развитие громады вучняў. До 21-го схода велася силами и Могилевской, и Минской мясцовых организаций. Сёння перед вами с докладами про основные галины жыцця и деятельности суполки повинны выступить Евген Алексеевич Волынчук, Юлия Геннадьевна Лузан, Лизавета Александровна Гаврушка и Данил Вячеславович Максаков, и ваш покорный слуга. Дозвольте выразить поддяку усім, кто вырашыў прыбыць на з'езд, за іх намаганні зрабіць грамаду лепш. Лозунгом 21-го схода з'яўляецца 21-й з'езд з 21-м стагоддзям, які падкрэслівае наши рашучыя мэты у справе усіх аспектаў грамадаўскага жыцця. І мы сёння по праву пацвердзім дадзены лозунг своими деяниями. Я ведаю, и я упэўнены у тым, что яны принесут только добрый плен и только корыстный плен нашей организации. Перыяд паміж 20-м і 21-м з'ездамі нашага аб'яднання быў насычаны падзеямі, якія маюць права звацца канструктыўнымі і стваральніцкімі. Канкрэтыка аб мерапрыемствах у розных накірунках утрымліваецца ў дакладах паловы з тых, хто сёння павінен выступаць перад намі. Самымі яскравымі з падзей сталі выбары Магілёўскай мясцовай рады другого склікання, галасаванне па пытанні змянення назвы грамады, 5-я агульнарэспубліканская канферэнцыя. У забаўляльным сектары выклікала ажыўленне прапанова мінскіх чальцоў арганізацый ажыццявіць паездку во Львоў або Кіеў. Зараз праходзіць падрыхтоўка да гэтай паездкі. Я ўпэўнены, што нам удасца зладзіць яе. Стала нормай правядзення пленумаў, нарадаў, іншых сходаў у кафе. З'явілася тэндэнцыя на дэфармалізацыю грамадаўскага жыцця, калі ў сяброўскай атмасферы абмяркоўваюцца пытанні, якія патрабуюць комплекснага або хуткага вырашэння. Роля 5-й канферэнцыі ў правядзенні сённяшняга схода вельмі вялікая, бо менавіта на яе пасяджэннях былі выпрацаваны галоўныя з'ездавыя становішчы, абмеркаваны і прыняты некаторыя аспекты. Увогуле, у працы перед з'ездавай і першай рэспубліканскай канферэнцыі прыняло ўдзел 18 дэлегатаў у мінскім і Магілёўскай камітэтах. Такая лічба – гэта прызнанне і вынік усяго таго, што мы робім ужо 2,5 годы. Такая лічба – гэта прызнанне грамадаўцамі значнасці 21-го з'езда у далейшым жыцці, развіцці і пашырэнні грамады вучняў Рэспублікі Беларусь.
На тыдні перад з'ездам усіма сіламі пачалася падрыхтоўка да львоўскай або кіеўскай паездкі, што ўзгадвалася ў мінулай частцы майго даклада. Калі прытрымлівацца дэталей, то па плане яна павінна прайсці 4 дні з улікам начных пераездаў. З боку жа арганізацыйнага сектара жыцця арганізацыі было зладжана інфармаванне аб нашых планах усіх чальцоў грамады ў горадзе Мінску і Магілёўскім раёне. Раздаваліся ўлёткі з раздрукаванымі звесткамі, праводзіліся кансультацыі і размовы з грамадаўцамі. Можа, хтосьці з дэлегатаў пацвердзіць, што мною учора была зладжана адна з такіх размоў у 10 класе на часе інфармавання. На гадзіне інфармавання, прошу прабачэння. Вынікам такой працы стане, на мой погляд, доўгі спіс удзельнікаў паездкі, якія не пашкодуюць ні сіл, ні грошай для таго, каб разам наведаць турыстычныя скарбонкі нашай дзяржавы-суседкі Украіны. Адзначу, што правядзенне такой паездкі стане трыумфам у справе забаўляльных мерапрыемстваў арганізацыі, і ў гэтым плане суполка зробіць упэўнены крок наперад. Каштуе адзначыць аспекты і становішча браўлянскай паездкі, якая стане чарговым унёскам грамады ў дабрачынную справу. Дагэтуль вядзецца збор кніг і дыскаў для дадзенай паездкі. Усіх тых, хто значыўся пры зборы рэчаў у анкалагічную лякарню, кіраўніцтва аб'яднання будзе падтрымліваць новымі ўзнагародамі ў выглядзе значкоў. У суадказнасці з планамі візіт у лякарню павінен адбыцца 30 лістапада, у апошні дзень месяца. Для ўсёй грамады такая паездка стане паказчыкам таго, што мы сабралі ўсе сілы ў адзіным прадмеце, у адзіным накірунку і ажыццявілі свае планы. І гэта праца не толькі для нас, яна для тых, каму патрэбна наша ўвага і дапамога. Таму заклікаю вас, дэлегатаў Схода, падтрымаць у наступную пятніцу браўлянскі візіт, каб зрабіць штосьці карыснае для сур'ёзна хворых дзяцей. Паралельна збору рэчаў ішоў збор грашовых сродкаў на ахвяраванне дабрачыннаму фонду «Шанс». Зладзіўшы падлік тых грошаў, якія вы ўсе здалі, у мяне ў выніку атрымалася сума 15 рублёў 23 копейкі. З улікам таго, што збор ішоў у памеры 1 рубля, а хтосьці здаваў толькі 50 копеек, хтосьці нічога, хтосьці 2 рублі, то такая сума выглядае вельмі добра. Засталося вырашыць, як мы пералічым гэтыя грошы, якім спосабам, праз банк наяўнымі сродкамі або іншым спосабам. Дадзеныя зборы іншыя дзеянні, зладжаны дзеля толькі добрай справы, далі нам магчымасць казаць, што грамада гэта не толькі школьнае самакіраванне і паездкі з конкурсамі, а яшчэ і дабрачынная сіла, чальцы якой маюць чуллівыя сэрцы. Дазвольце ад імя ўсёй грамады выказаць вялікую падзяку за ўсе сродкі. Ширмочки на телефоне. Як я ўжо казаў, нормай сталі і паходы ў кафэ амаль кожны тыдзень. Там мы праводзім рознага кшталту мерапрыемствы. Практычна там жа і адбываўся збор кніг і дыскаў. Такая сітуацыя падабаецца ўсім грамадаўцам, якія прымаюць удзел у гэтых паходах. І будзе гэтая сітуацыя падтрымлівацца грамадой. 5-я агульнарэспубліканская канферэнцыя у адзіным парыве прыняла новую рэдакцыю статута, якую вы можете зараз прачытаць, якая будзе абмяркоўвацца на з'ездзе. Рашэнне аб гэтым прынялі і магілёўскія, і мінскія дэлегаты,
як ужо падкрэслівалася, новы статут замацоўвае новую назву арганізацыі Грамада вучняў Рэспублікі Беларусь. Кворум неабходны для правядзення пленума 4 чалавекі дэлегаты і кворум для правядзення з'езда 5 грамадоўцаў. Агулам у новым статуце утрымліваецца 28 артыкулаў. З прыняццём новага статута пачнецца новая эпоха у развіцці і жыцці грамады. Эпоха конструктивизму и дальнейшего поширения и развития нашей организации. Уважаемые делегаты, компетенция по проведению политики, ориентованной на региональное поширение шерагов, ускладена на Могилевскую мясцовую раду и на другую Могилевскую районную конференцию. По ее выниках был складен спис городов-денников политики Крышаў и Осиповичи. Поездка у Крышаў отбылась на осенних каникулах, але у апошні момент контакт с сябром чальца МРК сгубился. Таму значность поездки для политики поширения отсутнічае. Усе надеи зараз у Осиповичах. По рашению чаргового посяджения Могилевской конференции было принято решение ажыццявіць наступную поездку по поширению менавіта у Осиповича. Але калі казаць про досягненні на местах, то тут мы маем вельмі станоўчую ситуацию. У грамаду за перыяд паміж з'ездамі уступили 2 вучаніцы школ номер 54 и 55 Мінска. По правилах акции значок за сябра, тыя чальцы, якія правялі іх, атрымліваюць значок за ўнёсак у развіццё арганізацыі. Мы будем працягваць дзеянне акции. И я спадзяюся, что политика, ориентованная на падтрымку пашыральніцкага руху, прынясе добрыя вынікі. І імя грамады вучняў загучыць на ўсю нашу радзіму. Наступны чарговы перыяд паміж 21 і 22 сходамі грамада вучняў мае много планаў. Як ужо падкрэслівалася ў маім дакладзе, асноўным стрыжнем стануць паездкі ў Кіеў, Львов, Бараўлянскі анкалагічны цэнтр, ахвяраванне на дабрачыннасць. Менавіта па гэтай прычыне тэрмін з 21 па 22 годы стане дабрачынным, перыядам добрых спраў. Не застануцца ў боку і традыцыйныя дзеянні па пашырэнні шэрагу. Ва ўсіх аспектах можа праявіць актыўнасць кожны з вас, з дэлегатаў 21-го з'езда сваімі дзеяннямі па пашырэнні, па дабрачыннасці і ўвогуле па развіцці нашай грамады вучняў. Шматгранная и уникальная история громады вучняў Беларуси выражается у наших кроках и деяниях, якія мы робим на карысць не только громады, але и 55-й школы, іншых навучальных установ, у якіх навучаюцца грамадаўцы. Вялікі унёсак арганізацыі у развіццё школьнага самакіравання знойдзе свае развіццё і адлюстраванне і ажыццяўленне пры пачатку паскоранай рэалізацыі ўсіх праектаў, арыентаваных на тое, каб надаць вучням голас для канструктыўных прапаноў для паляпшэння жыцця установы адукацыі. Гісторыя нашага аб'яднання налічвае цэлы спіс падзей. Яна таксама адзначана цэлым шэрагам агульнаарганізацыйных з'ездаў і пленумаў. І мы усе мы, чальцы грамады, будзем далей працягваць слаўны шлях арганізацыі до усталявання школьнага самакіравання, до новых перамог ва ўнутрыарганізацыйным развіцці. Дзякуй за ўвагу. Это наказание.
Поважані сябри, дякую. Ну, дозвольте зараз перейти до докладів чальцов Мінська або Могилівська. Кого будемо? Спочатку Могилівська, добре. Тоді зараз нададим слово. Так, слово надається Данилу Вячеславовичу Максакову, старшині Могилівського районного комітету. Делегаты, период с 20 по 21 ЕС громады учняў Республики Беларусь в Могилевском районном комитете были приняты следующие массовые мероприятия. 24 пленум, 4 заседание 2 Могилевской конференции, фуршет, Николаевское чаепитие, конкурс по современной Беларуси. Совещание по вопросам расширения громады учащихся Республики Беларусь. Поездка в Кличев. 25-й пленум. 5-я общереспубликанская конференция. Уличное собрание. Поездка в Бургер Кинг. 5-е заседание Могилевской конференции. Спасибо за внимание. Зараз прошу, слово надається старшині Могилевской мясовой рады другого скликания. Делегаты, в период между 20 и 21 съездами громады были проведены выборы Могилевской местной рады второго созыва, по которым был полностью переизбран состав рады. На данный момент было проведено 2 заседания. Спасибо за внимание. Проведены следующие общеорганизационные мероприятия. В Минском городском комитете Учащийся Республики Беларусь составляет 11 рублей 1 копейка. Спасибо за внимание. Зараз дозвольте мне надать слово. Пленум ЦК, 31 пленум громады, 32-й, 33-й пленум громады, 5-й общереспубликанская конференция, 34-й пленум объединения, совещание по организационным делам, 35-й пленум громады. Спасибо за внимание. Мне понравилось. Уважаемые сябры, зараз дозвольте перейти до прийняття до розгляду повестки дня нашего года. 11 человек. Так. А это вон гибридов. Першее. Это обрание старшині громады. Дозвольте выставить свою посаду, свою кандидатуру на эту посаду. Коли нема зауваг, прошу голосовать. Кто за? Прошу поднять руку. Я, Язумчик Лера, соглашаюсь. Прошу пустить. Дякую, одиноголосно.